чаго ж сумна вось так сядзець у адзіноце? Топачка, і не прыйдзецца, бо я ўжо тут. Цёма, ты? Як жа добра, што ты з'явіўся. Прывітанне ўсім. І табе салют. А я ж, між іншым, цябе ўжо зачакаўся. Праўда? Навошта? Каб разам у што-небудзь пагуляць. Гэтаму я заўсёды рады. Толькі ў што? Ну, напрыклад, у маўчанку. А, гэта хто даўжэй пратрымаецца і не вымавіць ні гуку? Менавіта. А давай, даўно не спаборнічалі. Спаборнічай, не спаборнічай, а перамога будзе маёй. Што? Прабач, я не пачуў. А я кажу, пачынаем на лік 3. 1, 2, 3. Ап. Ап. Ой. Да што ж такое? Напэўна, пыл у нос трапіў. Стоп, гульня, Топачка. І будзь здаровы. Дзякуй. А я пераможца, я пераможца. І што ж з таго? А тое, што нягледзячы на ўсе твае намаганні, пераможца я. Гэта несумленна. Ну, ды яшчэ як сумленна, бо ты парушаў правілы гульні. Што я там парушаў? Пачакай, казытаўся, шчыпаўся і яшчэ абураешся. Ты, калі ласка, можаш увогуле са мной ніколі не гуляць, як дзеці ў двары. Што? А то, гэта ім не тое, і тое не гэта. Але ж я не такі, у мяне шмат сяброў. Ну, у такім выпадку, калі ты такі добренькі, аддай мне хоць аднаго свайго сябра. Сябра? Аддаць? Тьфу, а што тут такога? Мы ж дзелімся і цацкамі, і цукеркамі. І што з таго? Што ў цябе шмат сяброў у двары, а ў мяне ніводнага. Але сяброў нельга аддаваць. Ну чаму не? Бо мы паважаем адзін аднаго і вельмі шануем наше сяброўства. Ну, Цёмачка, ну што табе шкада? Нават ты не прасі. І правільна, Цёмачка, бо сяброў аддаваць нельга. Яны даражэй за ўсё на свеце. Добрый вечар, Нестар. І вам прывітанне. А як же я? Так без сяброў і застануся. А гэта, Топа, залежыць толькі ад цябе. А вось і не, бо гэта яны, а не я адмаўляюцца гуляць разам. А можа, гуляючы з дзецьмі, ты што-небудзь робіш не так? Я? А калі лепш падумаць? Так. Ну, можа, ну трохі... Ну, не сумуй, Топа. Мы з Цёмам ведаем, як табе дапамагчы. Вярнуць усіх старых сяброў? І нават займець новых. Трэба ж. А што для гэтага трэба рабіць? Ну, па-першае, уважліва паслухаць правілы сяброўства. А па-другое, запомніць іх. І заўсёды пастарацца выконваць іх. Усяго толькі. Ну, дзеля сяброў я на ўсё гатовы. Тады уладкоўвайся зручней, мы пачынаем. Слухаю уважліва. Пачнём з галоўнага. Запомні, абражаць сваіх сяброў, даваць ім розныя мянушкі і называць крыўднымі словамі строга забаронена. О, трэба ж! А я толькі учора аднаго хлопчыка назваў няўмекам, а адну дзяўчынку крыўлякай. А вось бачыш, не дзіва, што яны з табой больш не сябруюць. Вось-вось, да таго ж, каб гуляць весела і цікава, трэба паводзіць сябе сумленна і дружна. Зразумеў. Па правілах трэба гуляць, а не імкнуцца стаць першым любой цаной. Як я сёння з табой, Цёма, калі казытаў і штурхаўся, каб ты прайграў. Так, гульня павінна быць сумленнай. А, зразумеў. А яшчэ не трэба быць скнарам. Ага, калі сябр просіць цацку, кнігу ці яшчэ што, не адмаўляй. І гэта непрыгожа, і ты ж не хочаш, каб табе адмаўлялі. Не хачу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я ж адмовіў. Нікому ў двары не даў з новым мячом пагуляць. І вось табе і вынік. Ай, бачу ўжо. Таму топа не крыўдзі сяброў, а калі такое адбылося, як мага хутчэй прасі прабачэння. Вось гэта і значыць шанаваць сяброўства. Так, і тады ўсе будуць шанаваць цябе ў адказ. Сябры мае, калі ласка, прабачце мне дрэнныя паводзіны. Абяцаю, зараз усё будзе інакш. І ты, Цёма, таксама. Ужо, бо мы ж сябры. Ой, Тым болей ты зразумеў усе свае памылкі. і тое, што шмат сяброў не бывае. Іх заўсёды мала. Гэта так. Ну што, калі мы ва ўсім разабраліся, давайте хутчэй глядзець мультфільм. Сябры-гледачы зачакаліся ўжо. Глядзім. Глядзім. Дзякуй табе, Нестар, і за цікавы мультфільм. І за карысныя парады. Калі ласка, ну а зараз, мае даражэнькія, час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Памятаем, памятаем. Чысціць зубкі. Мыць лапкі і тварыкі. Цалаваць бацькоў і адпраўляцца ў ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай ночы, сябры. І салодкіх усім сноў. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты.